Шановне гаспадарства, віншую вас з сапраўды значнай падзеяй – вяртаннем фрагменту сямейнага архіва роду Храптовічаў. Падаецца, пачала збывацца стагадовая беларуская мара аб вяртанні, аб рэстытуцыі славутага кнігазбору Храптовічаў са Шчорсаў. Прынамсі, зараз у нас ёсць цудоўная нагода сказаць, што пачаліся пазітыўныя зрухі, і у нас у доступе ў Менску ёсць шыкоўны, вельмі цікавы фрагмент сямейнага архіва нашчадкаў апошняга канцлера Вялікага княства літоўскага Іахіма Літавора Храптовіча. Каб ацаніць вартасць дакументаў, якія сёння прэзентуюцца ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, неабходна крыху заглыбіцца ў гісторыю сям'і Храптовічаў 19 стагоддзя. У прыватнасці, гутарка ідзе пра ўжо унука Іахіма Літавора Храптовіча, пра Міхаіла Ірынеевіча Храптовіча, чалавека, які не быў такім слаўным, як яго дзед, але тым не менш пражыў годнае жыццё і служыў дыпламатам у разнастайных еўрапейскіх краінах, прадстаўляючы інтарэсы ўжо расійскай імперыі. Яго імкліваму ўзлёту па дыпламатычнай якраз лесвіцы спрыяў шлюб. Дачка Несельроды Алена Карлаўна ў 1832 годзе выйшла за Храптовіча, і, адпаведна, з гэтага часу паміж імі ў моманты раставання была досыць актыўная і цёплая перапіска. Выглядае, што сапраўды шлюб быў шчаслівым і яны былі добрымі сябрамі між собку. У нашым распараджэнні сёння больш за 150 лістоў, адрасаваных Міхаілам Храптовічам, сваёй жонке Алене Карлаўне у перыяд з 1835 па 1851 год. Некаторыя з іх датаваныя і нават пранумараваныя рукой самога Храптовіча. Кожны ліст утрымлівае месца напісання і, канешне, нас цікавіць іх змест. Улічваючы прыватны характар перапіскі, там дастаткова шмат інтымных дэталяў. Але пры гэтым, улічваючы, што Храптовіч шмат вандраваў, лісты па-свойму нагадваюць дзённікавыя запісы, такі своеасаблівы дыарыуш, дзе Храптовіч апісвае сустрэчы з вядомымі асобамі, расказвае пра мясціны, дзе яму прыходзілася быць. Адметна, што перапіска захавала першыя крокі Храптовіча на дыпламатычным полі, калі ў 835 годзе ён быў прызначаны ў дыпмісію, скіраваную ў Лондан. У прыватнасці, яго і шлях ляжаў праз Берлін, Гамбург у Лондан. Па лістах мы можам прасачыць яго перамяшчэнні і зразумець першыя ўражанні маладога дыпламата. У прыватнасці, ліст з Берліна датуецца 30 красавіка 835 года, ужо 6 мая 35 года ён быў у Гамбургу, а праз некалькі дзён літаральна 10 траўня піша сваёй жонцы з Лондана. Якія першыя ўражанні ў чэрвені-ліпені 35 года апісвае Міхаіл Храптовіч. Ён кажа пра двухдзённую выцечку са сваім сябрам у наваколлі Лондана у кірунку Оксфорда. Апісвае пабытовыя умовы, прычым даволі часта на іх наракае нават на сваё здароўе. Так, у ліпеньскім лісце ён піша, што сёння, калі мой зубны боль не ўзмацніцца, я адпраўлюся ў оперу, бо ўжо 2 тыдні, як там не быў. Таксама ён дадае, што грошы вельмі хутка разыходзяцца, ён яшчэ не паспеў расплаціцца па ўсіх рахунках, а ўжо ў яго засталося менш за палову ашчаджэнняў. У канцы ён аддае, што Лондан выкляты горад, вось з гэтай прычыны. Патэнцыйна цікавыя беларускаму даследчыку мясціны згадваюцца ў перапісцы Храптовіча дастаткова рэдка.
Прычынай таму была, відаць, спецыфіка перапіскі паміж Михаілам і Аленай, якая жыла пераважна за мяжой. І акалічнасці жыцця, вядзення гаспадаркі ў беларускіх маёнткаў роду яе клапацілі дастаткова слаба. Тым не менш, на старонках гэтай перапіскі раз-пораз усплывае Менск, Нясвіж, досыць часта згадваецца уладанне ў Шчорсах, Вішневе, Бешанковічах у абсалютна розных кантэкстах, але найчасцей звязаных якраз са справамі эканамічнага характару. Дазволю сабе працытаваць урывак ліста, напісанага Храптовічам у Вільні ўзімку 1837 года, дзе ён апісвае акалічнасці вяртання на радзіму з Еўропы. «Моя дарагая і добрая Алена, ліхтургіі Дон Кіхота і танцы Арлікіна сапраўды нішто ў параўнанні з тым, што чакала мяне па прыбыцці ў Вільню. Уяві сабе, што мой дзядзька паспяшаўся адсюль з'ехаць у Вішнева літаральна за паўгадзіны да майго прыезду. Таму я буду вымушаны праехаць яшчэ вельмі шмат лішніх вёрстаў яму наўздагон. Такія вандроўкі мне зараз зусім не падыходзяць, хаця крыху раней я пераносіў іх значна лепш. Так што гэта ўжо другі раз, калі я так дрэнна прыбыў у Вільню. Бо ты, безумоўна, памятаеш, наш мінулы візіт у гэты чароўны горад таксама не быў дужа ўдалым. Тады мы былі вымушаныя спыніцца ў гэтым жудасным гатэлі. Ты памятаеш мой подзвіг супрацьстаяння цэламу рою габрэяў, якіх я мусіў літаральна спусціць уніз па лесвіцы». Далей Храптовіч апісвае дарогу, якая была таксама не самай зручнай. У шляху зламаўся іх транспарт, і калі б невялікія гурбы снега, а нагадаю, што ліст напісаны ў студзені 1937 года, то магла б здарыцца бяда. Гэты ліст Храптовіч напісаў уначы, а ў 5 раніцы ён абяцаў, што далей рушыць у шлях у адзін з маёнткаў роду. Безумоўна, наперадзе чакае вялікая праца па перакладзе, па вывучэнні гэтай перапіскі. Толькі павярхоўны погляд ужо нам кажа, што гэта цікавая крыніца, не распаўсюджаная ў беларускіх рэаліях, бо сярод дакументаў, якія гінулі перш за ўсё ў шляхецкіх сядзібах, канешне, была перапіска, былі вось такія дакументы прыватнага характару, таму для нас яны вельмі каштоўныя, улічваючы яшчэ і значнасць роду. Рэпутацыя Михаіла Храптовіча дастаткова спрэчная. Нягледзячы на прозвішча вядомага дзеда, які быў адданым патрыётам Вялікага княства Літоўскага, ліцвінам, свядомасць яго ўнука Михаіла зусім іншая. І калі вы паглядзіце літаратуру 19 стагоддзя, то пабачыце у польскіх, французскіх крыніцах пра яго досыць адмоўныя водгукі, бо кажуць, што ён забыў сваю бацькаўшчыну і цалкам аддана служыў інтарэсам дыпламатыі расійскай імперыі. Другой, меншай па памеры часткай архіва, які сёння вярнуўся ў Беларусь, з'яўляецца ліставанне Карла Несельроды, згаданага чыноўніка, канцлера расійскай імперыі, з прадстаўнікамі роду Храптовічу. Гутарка ідзе пра адносна невялікую колькасць лістоў. Гэта 15 дакументаў, адрасаваных бацьку Михаіла Храптовіча, Ірынею за розныя гады, і літаральна некалькі допісаў, якія, відаць, таксама трапілі ў гэту тэчку, адрасаваных Несельроды сваёй дачцэ Алене Карлаўне. Гэтыя дакументы, безумоўна, маюць асобную вартасць і будуць прыцягальнымі для расійскіх даследчыкаў, якія вывучаюць гісторыю расійскай дыпламатыі ці захапляюцца біяграфіяй аднаго з найбольш уплывовых чыноўнікаў першай паловы 19 стагоддзя расійскай імперыі. У заключэнні хочу дадаць, што
вернутае ліставанне сям'і Храптовічаў мае і значны патэнцыял у якасці музейных аб'ектаў, экспанатаў. Чаго толькі варты напісаны Храптовічам ліст з Лондона у тэхніцы крыж-накрыж, альбо, як яшчэ яго называюць, уздоўж і поперак. Калі першы радок пісаўся гарызантальна, далей, калі завяршалася месца на старонцы, пачыналі пісаць перпендыкулярна пад вуглом 90 градусаў, ну а далей, часам мяняючы колер, пад вуглом 45 градусаў. Гэта дазваляла змясціць вельмі шмат інфармацыі на малой плошчы. На чацвёртай старонцы ліста звычайна пісалі адрэсу, то бок тады яшчэ не выкарыстоўвалі нават каперты. Зараз гэта вы можаце пабачыць. У завяршэнні хачу дадаць, што нечаканае для ўсіх вяртанне фрагмента прыватнага кнігазбору Храптовічаў на радзіму нараджае ў нас сціплыя надзеі, што пытанне рэстытуцыі бібліятэкі Храптовічаў зноў стане актуальным і пакрысе мы будзем збірацца яшчэ па аналагічных нагодах і будзем аднаўляць сядзібу Храптовічаў, будзем вяртаць у Беларусь кнігі і рукапісы гэтага слаўнага роду.